Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола, атрымліваць вялікую асалоду ад футбола. А сёння чацвер, невялікая колькасць з тых, хто сёння будзе забяспечваць правільны ход гульні. Пачнем мы з брыгады арбітраў і заўвіч чацвёрты рэферы Іван Кавальскі і інспектар нашай сённяшняй гульні Дмітрый Доля. Вось такая судзейская брыгада, якая сёння будзе у нашай жаночай лізе з Дзюшар горада Пухавічы ў Мінскай вобласці. І, напрыклад, у апошнім сезоне чэмпіянату да 17 гадоў, скажам мы пра гэта пасля гэтай атакі, як мы зазначыць, што сёння гістарычная першая сустрэча паміж камандамі. Ну а новапалачанкі сталі другім прадстаўніком Віцебскай вобласці. Ёсць у нас футбольны клуб Віцебск, і цяпер, як і ў вышэйшай лізе, захоўвае мяч для Дынама, і Гаршкова гуляе на адну са сваіх партнёрак. Закід. Валянціна Сакаловіч. Калюта. Адпраўляе мяч у штрафную, прымае там яго Харашчак. Ну а мы тым часам будзем сачыць за адной са шматлікіх атак чэмпіёнак. Закід наперад, удар ад Арцішэўскай і далей на Гаршкову. Піліпенка, скідка на Арцішэўскую. Арцішэўская, не вельмі добрая пазіцыя для таго, каб біць, але прабівае Яна і прабівае. Паспела да мяча. І што тычыцца 49-го нумара Дынамо БДУФК, то такое пачуццё, што на ўсіх пазіцыях сёння мы яе пабачылі, акрамя пазіцыі галкіпера. Гэты выйграны мяч адпраўляць яны па-за межы поля. Яшчэ адзін закід у бок Сіняўская. Сіняўская прабівае па варотах, Прыходзька ратуе. Але у нас Вераніка Калюта замест яе Лія Ціхамірова з'явілася. Футбалістка, якая далучылася да Дынама прызначаны, і тым часам Дар'я Гаршкова прытрымлівае мяч, дае на партнёрку. Гэта Зарына Капусціна, тая далей на Чарлёнак. Чарлёнак наперад, і зноў жа становішча па-за гульнёй Дар'і Гаршковай. Гаршкова на Піліпенка, і тая на Зарыну Капусціну. Капусціна прытрымала мяч, адгулялася на Піліпенка. Піліпенка падае ў штрафную, зноў жа Прыходзька. Атакуючых дзеяннях, што новапалачанкі, якія рэдка з'яўляюцца на палове поля суперніц, што дынамаўкі, якія вось зараз забіваюць у вароты суперніц, і ўсё ж такі адкрываецца лік у нас напрыканцы першага тайма. Вось так за размовамі такое пачуццё, што паспрабавалі мы усыпіць гэтую гульню, а яна нас проста выдзірае з сна, выдзірае. Вось такая атака сканчваецца голам Дынама. Зноў жа закід у штрафную. Адбівае мяч Прыходзька з Ганнай Сіняўскай і Ліяй Ціхаміровай. Ціхамірова з мячом аддае на Капышу. Сіняўская адкрывае гэты трохкутнік, але ж ідзе перадача на Чарлёнак. Трэба Аліня хутка прымаць рашэнне. Прымае рашэнне, яна вось так прабіць. Правёў у першым тайме. З'явіліся ў нас, і будзем глядзець мы за яшчэ адной спробай Дынамо БДУФК ўсё ж такі давесці гэту атаку як мінімум да ўдара. Але ж уключаецца ў наступ нават Манюкова. І вось зараз даходзіць мяч. Яшчэ адной спробай Дынамо. Вось зараз да Капусціна мяч даходзіць у штрафной. Капусціна, прастрэл, удар у бок варот, але ж блакуецца адна спроба, другую адбівае Прыходзька, і з трэцяй пападае Дынама у папярэчыну. Нафтан падпісаў. Ну а тым часам Дынама ў сваёй атацы, закід у бок Харашчака, але ж зноў жа Аляксандра Прыходзька знаходзіць. І зноў жа левы край. Капыша. Падача. Прыходзька выходзіць, пералятае праз мяч Капусціна. Але ў Віолеты Вацура зараз удар не атрымліваецца. Вельмі небяспечна было каля варот Нафтана. Яшчэ адна падача. Выходзіць галкіпер і выносячы яшчэ адну са сваіх партнёрак
І Чдайво зараз перемяшаецца ў зону, дзе знаходзіцца у нас Дар'я Гаршкова. Не самая простая роля у афрыканскай нападніцы Нафтана. Тым часам удар па варотах, яшчэ адна папярэчына. І дынамаўкі двойчы на сваім стадыёне. Зарына наперад, сустракаецца з мячом Ціхамірова, перадача ў штрафную, Піліпенка 2-0. Ганна Піліпенка афармляе дубль у гэтым матчы. Але ж пачынала атаку у нас Дар'я Манюкова, далей Кацярына Кавальчук, далей Дар'я Гаршкова, далей Зарына Капусціна, Лія Ціхамірова. І толькі ў эпізодзе Дынамо ўляціць у сваю атаку. Капусціна, Чарлёнак прабівае па варотах, і Прыходзька пераводзіць мяч на вуглавы. Гэта Александра Тарадуда. Чарлёнак. Моцны перавод на Зарыну Капусціну. Капусціна працоўвае вось так. Добра, пятачкай гуляе на Сіняўскую. Сіняўская праходзіць, прабівае па варотах, і літаральна сантыметраў не хапае Гане для таго, каб забіць. Ну а на гэтым ставіцца ў нашай гульні кропка ад 2. Працаваў на матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч, і буду з вами сёння развітвацца. Да пабачэння.